У адной з нашых папярэдніх перадач мы распавядалі пра горны хрыбет у Забайкаллі, на самым краю зямлі, які названы ў гонар нашага земляка з Віцебшчыны, Яна Чэрскага. Ой, нешта не дужа пайшла тая перадача. Праглядаў зусім няшмат. Ну так давайте зробім яшчэ адну спробу. Зноў пра Чэрскага? Не, цяпер не пра Чэрскага. Ці ведаеце вы, што горны хрыбет імя Чэрскага ў Забайкаллі – гэта не адзіны горны хрыбет на нашай планеце, які названы ў гонар нашага земляка. Калі ўзяць глобус, знайсці на ім той самы горны хрыбет Чэрскага і праціснуць зямную кулю наскрозь, то мы апынемся ў паўднёвай Амерыцы, у яшчэ адных вельмі прыгожых гарах пад назвай Анды. І вось здзіўленне, у Андах нас сустрэне яшчэ адзін горны хрыбет, названы ў гонар нашага земляка. Толькі цяпер ужо з Гарадзеншчыны. Кардыльера Дамейка, працягласцю, дарэчы, ажно 600 кіламетраў. Што ж гэта за беларус такі, які дабраўся ажно да паўднёвай Амерыкі, у гонар якога назвалі 600 высакагорных кіламетраў чылійскай зямлі? Пагаворым сёння пра Ігната Дамейку, выбітнага літвіна і героя Рэспублікі Чылі. О, а я заўсёды на Чылі. На Чылі на расслабоне. Ціха вы, ціха, дайце паслухаць. І праўда ж. «31 ліпеня 1802 года у маёнтку Мядзведка, цяпер гэта вёска ў Карэліцкім раёне, здарылася цудоўная падзея. У сям'і старадаўняга тутэйшага роду Дамейкаў нарадзіўся сын, якога назвалі Ігнацый, альбо Ігнат. Вышэйшую адукацыю Дамейка паехаў атрымліваць у Віленскі універсітэт, дзе далучыўся да руху філаматаў, у якім пасябраваў з Адамам Міцкевічам, Тамашом Занам і Янам Чачотам. У 1823 годзе таварыства філаматаў было раскрытае царскімі ўладамі і знішчанае. А што гэта за філаматы такія? Это такое вельмі важнае для нашай гісторыі студэнцкае таварыства пры Віленскім універсітэце. Мы пра яго аднойчы зробім асобную перадачу. Зараз толькі скажам, што шматлікія ўдзельнікі гэтага аб'яднання атрымалі турэмныя тэрміны альбо адправіліся ў ссылку. І ў гэтым сэнсе якраз-то Дамейку моцна пашанцавала. Яго адправілі пад хатні арышт у вёску Жабутоўшчыну, гэта радзіма ягонага дзядзькі, дзе ён пасвіў кароў і вырошчваў гарох. Игнат! Что, дядька? Ты что вырастил? Ну, горох. Игнат, это не горох. Як не горох? А это что? Игнат. Праз 7 год на той момант ужо вопытны гаспадар і аграрый Ігнат Дамейка далучаецца да паўстання, якое распачалося ў Польшчы супраць расійскай акупацыі. Ён сядае на коня, бярэ зброю і скача ў лес да генерала Хлапоўскага, дзе разам з легендарнай Эміліяй Плятар удзельнічае ў некалькіх бітвах. Але... Ды ён жа аграном, гарох вырошчваў. Як ён ваяваў? Ну вось якраз недахоп прафесіяналу і прывёў да таго, што праз некалькі месяцаў паўстанне было разбітае, і Дамейка раптам апынаецца ў Еўропе, у эміграцыі, пра якую яшчэ паўгады назад ён і падумаць не мог, а яна прыйшла да яго і прыйшла назаўсёды. Знаёмая сітуацыя. Каты ў эміграцыі. І не проста сітуацыя, цэлая вялізная карціна, проста як у аднаго яшчэ нашага героя перадачы «Рушчыца». Там, дарэчы, праглядаў таксама няшмат. Во-во, паглядзіце перадачу і пра «Рушчыца» таксама. Жыць у эміграцыі, асабліва пасля прайгранай вайны, вельмі цяжка і складана, і Дамейка ратаваўся ад сумных думак актыўнай грамадскай і навуковай дзейнасцю. Ды не дапамагае гэта. Мы спрабавалі. Ну, толькі валер'янка, але і тое ненадоўга. Ну вось, а Дамейка стараўся. Ён прымаў удзел у шматлікіх навуковых грамадскіх камітэтах і камісіях, сярод якіх было таварыства літоўскіх і рускіх земляў, якое дапамагала эмігрантам з Беларусі і Літвы. Это, дарэчы, да пытання таго, ці адчувала наша шляхта сваё адрозненне ад палякаў у 19 стагоддзі. То вось вам аргумент, што адчувала.
Паралельна Дамейка наведваў лекцыі ў Сарбоне, вучыўся ў парыжскай горнай школе, выпраўляўся ў геалагічныя экспедыцыі па Еўропе, складаў геалагічную карту Рэчы Паспалітай. А яшчэ ў Дрэздане ён моцна сышоўся і пасябраваў са сваім старым прыяцелем Адамам Міцкевічам і дапамагаў таму перапісваць на чыставік эпічную паэму «Пан Тадэуш». Дарэчы, Міцкевіч увекавечыў свайго сябра Дамейку ў іншым сваім творы «Дзяды» под псевдонимом Жигота. Адаме, а ты мне сябар? Сябар. А можа, у цябе ёсць вольнае месца? Дзе? У паэме тваёй. Адаме, запішы мяне, кай ласка, ў героі. Я хачу, каб пра мяне нашчадкі чыталі. А то скажуць, чаго я дасягнуў. Вось толькі гарох навучыўся вырошчваць. І ўсё. Ігнацый, можа, у твой гонар аднойчы гару назавуць? Ай, Адаме, а хто назаве? Ты скажы яшчэ, што мой гонар планету назавуць. Ай! Карацей, заняткаў хапала. Трошкі ў навуцы, трошкі ў грамадскай сферы, трошкі нават у літаратуры, як бачыце. Але калі ты ўсюды робіш патрошкі, то і вынік выходзіць невялікі. Дамейка паступова станавіўся тыповым прадстаўніком палітычнай эміграцыі. Шмат актыўным, але малавыніковым. На каго гэта ты намякаеш? Я ні на кого не намекаю, я просто падсумоўваю гістарычны вопыт. Дарэчы, на самога Дамейку ў гісторыі былі свае планы. У 1837 годзе Паўднёва-амерыканская рэспубліка Чылі звярнулася да французскіх навукоўцаў з просьбай параіць ім добрых спецыялістаў для выкладання геалагічных навук. І вось вядомы геолаг Армен П'ер Дюфренуа параіў здольнага маладога літвіна Ігната Дамейку. Мне месье Дюфренуа прыслаў запрашэнне у Чылі. Так цікава, дзе гэта? Пад Парыжам ці можа ў правінцыі Шампань? Хаця ад правінцыі Каньяк я таксама б не адмовіўся. Не, Ігнат, это іншая краіна. Няўжо Італія? Не, Ігнат, это ўвогуле кантынент іншы. Іншы кантынент? Што, Афрыка? Не, Ігнат, пакруці яшчэ глобус, пашукай, не Афрыка. Відавочна, Дамейка быў моцна ўражаны і здзіўлены такой прапановай. Ехаць за Атлантычны акіян, на іншы край свету, невядомую, нейкую дзікую краіну Чылі, на такое цяжка было пагадзіцца. Але пасля ён сеў, падумаў і вырашыў. Калі ўжо ён не на радзіме, то якая розніца, дзе ён ёсць? Глянуў яшчэ раз на глобус, перажагнаўся і пагадзіўся. Гэта Паўднёвая Амерыка! Так, Ігнат, ідзі, збірайся. Ох, што мне цяпер рабіць? Гэта ж трэба тапачкі купіць, крэм ад загару, спрэй ад камароў. Ігнат, плыві! І плаўкі, так! На той момант Чылі была яшчэ вельмі маладой рэспублікай, якая атрымала незалежнасць ад іспанскага ўраду толькі ў 1818 годзе. Геаграфічна гэта краіна вельмі дзіўная, вы, напэўна, звярталі на гэта ўвагу. Это вельмі вузкая палоска зямлі, якая з захаду заціснутая ціхім акіянам, а з усходу вялікім горным хрыбтом Андаў. Па выніку Чылі з поўначы на поўдзень мае 4500 кіламетраў, а ў шыркі з усходу на захад толькі 430 кіламетраў. Такая вось дзіўная краіна. Дык гэта 4500 кіламетраў пляжаў. Такая доўгая даўжыня, вот это лафа! У Чылі з радасцю мы б заскачылі. На самой справе тэма пляжу была не вельмі актуальная, бо турызму ж тады яшчэ не было. Але агулам так, геаграфія прадвызначыла эканамічную палітыку маладой рэспублікі. Зарабляць яна магла ці з марскіх партоў, якія размяшчаліся на беразе Ціхага акіяна, ці з карысных выкапняў, схаваных у гарах. І вось якраз з другім была праблема. У Чылі не было сваіх спецыялістаў горнай справы, якія б маглі арганізаваць складаны тэхналагічны працэс здабычы. Праз ганыя плаўкі я забыўся капялюш. Добрай дарогі, пан Дамейка. Дзякуй. Пан Ігнат, слухайце ж, слоўнічак вазьміце гішпанскай мовы. Мучас грацыяс. Мучо. Ага. Ігнат Дамейка вельмі адказна паставіўся да сваёй місіі. За 3 месяцы падарожжа, пакуль ён ехаў з Францыі ў Чылі, ён паспеў досыць неблага вывучыць гішпанскую мову і па прыездзе ў краіну ўжо мог больш-менш добра весці заняткі на гэтай цалкам новай для сябе мове.
Мэтай прызначэння новага спецыяліста быў горад Какімба на ўзбярэжжы Ціхага акіяну, дзе размяшчалася горная школа і руднікі па здабычы галініту. Чого смяецеся? Горад смешны. І выкапень таксама. Прабачце, калі ласка, але я не зусім разумею, што гэта за Галініт. Галеніт. Ну, карысны выкапень такі, з якога з даўніх часоў здабывалі свінец і срэбра. Таму Дамейка, як толькі прыехаў, ён заняўся выкладаннем у горнай школе, гэта тое, для чаго яго выклікалі, а таксама эксперыментамі з галінітам, з мэтай здабычы для ўраду Чылі гэтага каштоўнага металу, срэбра. Але і гэтага Ігнату Дамейку было мала, таму апроч выкладання і даследаванняў з галінітам, ён заняўся яшчэ і падарожжамі па навакольных гарах. Наступныя некалькі год ён актыўна падарожнічаў па Андах, апісваў розныя горныя мінералы, складаў іх каталогі і карты. Анды вельмі багатыя на карысныя выкапні. Дамейка адкрыў некалькі новых радовішчаў золата, срэбра, каменнага вуглю і нават нафты, некаторыя з якіх распрацоўваюцца ў Чылі да гэтага часу. Але самы вялікі ўнёсак у эканоміку Чылі Дамейка зрабіў не праз нафту і не праз срэбра, якое ён, дарэчы, так і не змог здабыць з галініту, а ў іншай сферы. Сярод карысных выкапняў у Чылі Дамейка знайшоў радовішча селітры. І ў гэты момант ён узгадаў, што ён яшчэ талковы аграрый. Таму, узгадаўшы навуку свайго дзядзька Ігната, ён навучыў мясцовых фермераў выкарыстоўваць селітру для угнаення і павелічэння ўражаю, што вельмі моцна паспрыяла развіццю сельскай гаспадаркі ў Чылі. А пазней паспрыяла развіццю ўсёй эканомікі, таму што селітру вялікімі партыямі ў Чылі пачалі закупаць ЗША, а пасля і іншыя краіны. О, дык гэтак наш Салігорск. Жменямі можна ўгнаенні чэрпаць і ўсяму свету па жмені даваць. Ну, напраўду, напэўна, ёсць сваё падабенства, але з адной толькі розніцай, што селітра дакладна дапамагла развіцца чылійскай дзяржаўнасці. А вось ці дапаможа нам соль з Салігорска гэта зрабіць яшчэ пад вялікім пытаннем. Але вернемся да Дамейкі. Праз 6 гадоў у яго скончыўся кантракт у Какімбе. Але ўрад Чылі, уражаны актыўнасцю Літвіна з далёкай Польшчы, не дужа яны разбіраліся ў нашых геапалітычных рэаліях, прапанаваў Дамейку пераехаць у Сантьяга і ўключыцца ў арганізацыю першага чылійскага універсітэта. Перад Дамейкам паўстаў складаны маральны выбар. Ён планаваў ехаць на радзіму, дзе якраз у гэты час развівалася рэвалюцыя вясны народаў і была надзея на паўстанне ў Літве і Польшчы. Кажуць, што каб утрымаць вядомага навукоўца, яму распавялі, што бліжэйшым часам у Чылі плануецца вялікае вывяржэнне вулкана, якое ён, як вялікі навуковец, не мае права прапусціць. О, тут добра. 3, 2, 1. Пане Ігнаце! Ты что ж такое? Что вы мне голову дурите? У меня тут вывержение вулкана раз на 10 тысяч год. Пане Ігнаце, ламы разбегліся. Якія ламы? Буддыйскія, з Тыбету. Чаго яны ўвогуле збегліся? Не дурите головы. У мяне тут вывержение вулкана. Твою шмакаўку раз на 10 тысяч год. Хаця ёсць версія і пра асабістыя прычыны. У 1850 годзе Дамейка пабраўся шлюбам з мясцовай 16-гадовай прыгажуняй Энрікетай де Сатамаер, з якой пазней меў 4 дзетак. Карацей, застаўся Дамейка ў Чылі, і гэта пайшло ўсім на карысць. Ягоны ўнёсак у развіццё вышэйшай адукацыі краіны быў вырашальным. У 1867 годзе Дамейка быў абраны рэктарам Чылійскага універсітэта, і той ператварыўся ў сапраўдны цэнтр навукі для ўсёй Лацінскай Амерыкі. Але апроч вышэйшай адукацыі, горная справа, метэаралагічная служба, падручнікі па розных навуках, школьная сістэма адукацыі, нават цяжка пералічыць усе тыя справы, якія развіў у Чылі Дамейка. За гэта ў народзе яго пачалі называць гранде-адукатар. Дык ясна, што яму добра там было. Глядзіце, пірагі, пухнатыя альпакі, віно чылійскае, бульбачка. Дарэчы, бульбачка прыехала ў Беларусь якраз з краіны Чылі.
Але стаўшы ў Чылі абсалютна сваім, Дамейка марыць вярнуцца на радзіму. І ў лістах, і ва ўспамінах ён вельмі часта ўзгадвае прыроду Беларусі, сваіх старых сяброў і шчаслівыя моманты маладосці. Ну, але куды ён ужо паедзе? Стары заслужаны навуковец у тысячах кіламетраў ад роднай зямлі. Дзіўным чынам рэалізаваць даўнюю мару Дамейку дапамагла вайна. У 1884 годзе Чылі пачала вайну супраць Балівіі і Перу, якраз за тыя самыя радовішчы селітры, якія калісьці знайшоў Дамейка. Стары навуковец выступіў супраць і ў знак пратэсту сышоў з пасады рэктара. І раптам стаў абсалютна вольны ад сваіх абавязкаў. У тым жа годзе разам з сынам ён адправіўся на радзіму. У Еўропе знанага навукоўца віталі з кветкамі. У Парыжы і Кракаве на сустрэчы з ім прыходзіла процьма народу, якія казалі шмат цёплых слоў у яго гонар. Але Дамейка ірваўся ў маленькую вёску Мядзведка пад Мірам, дзе стаяў яго родны дом. Наступныя 4 гады стары навуковец правёў у Беларусі, падарожнічаючы па сябрах і выступаючы перад моладдзю. Менавіта тады стары шляхціч напісаў успаміны пра сваё жыццё, якія былі перакладзеныя на беларускую мову, якія можна пачытаць і цяпер. 4 гады правёў Дамейка на радзіме. Яму было тут добра, але ў пэўны момант няўрымслівая натура даследчыка вымусіла яго вярнуцца назад у Чылі, бліжэй да сваёй сям'і. На жаль, доўгае падарожжа праз акіян далася ў знакі старому чалавеку. Таму па вяртанні ў Сантьяга ў 1889 годзе стары чалавек памёр, дзе і быў пахаваны з вялікай пашанай. Доўгае падарожжа Дамейкі скончылася. Унёсак Ігната Дамейкі ў эканоміку і навуку Чылі настолькі вялізарны, што ягонае імя увекавечана ў шматлікіх, часам самых нечаканых назвах па ўсім Чылі і па свеце. Ой, ну правда ўжо нечаканых. Кактуса ж такога няма. Не, ёсць кактус у гонар Дамейкі. А кветка? Ёсць такая фіалка Дамейкі. Ну, динозавру дакладна не было. Не, ёсць такі від дыназаўра, названы ў гонар Дамейкі. А яшчэ планета, горад у Чылі, універсітэт, вуліца ў Сантьяга, шмат карысных выкапняў, ну і, канешне, горны хрыбет у Андах працягласцю 600 кілометраў. Малайцы, вывучылі коцікі. Гісторыя Дамейкі – гэта яшчэ адна трагічная гісторыя патрыёта свайго краю, які вымушаны быў аддаць свой талент не радзіме, а зусім іншай, чужой краіне, якая, дарэчы, па сённяшні дзень застаецца адной з самых развітых краін Лацінскай Амерыкі. З'ездзіце як-небудзь у Чылі. Ну вось крыўдна. Мог бы і ў нас штосьці знайсці. Якія выкапні ці золата. А мы так людзей не цэнім. Ну, направду, гісторыя Дамейкі – гэта важнае нагадванне нам пра тое, як важна цаніць і не губляць сваіх таленавітых людзей, якія могуць паслужыць на карысць радзімы.